Самые жорсткія санкцыі супраць беларускага рэжыму. Чулі мы не раз. Афіцыйны Менск у адказ пагражае, смяецца і кажа, што санкцыяў не адчувае. І пакуль што сапраўды так. Абвешчаныя абмежаванні практычна не паспелі закрануць айчынную эканоміку. Напоўніцу чацвёрты пакет стане адчувальным толькі ў 2023 годзе. Пакуль на падыходзе пяты набор еўрапейскіх санкцыяў, варта задумацца над іншым пытаннем, як адкажуць улады. Бо пакуль менавіта рэакцыя Менску на санкцыі б'е па беларусах нашмат мацней, чымся заходнія абмежаванні. Усевалад Шлыкаў. Калі на пачатку года беларускі рэжым яшчэ харахорыўся і працягваў пагражаць еўрапейцам сваім магутным адказам на іхныя санкцыі, цяпер рыторыка змянілася. Маўляў, не баімся мы еўрапейскага ціску. Какие санкции? У нас санкций нет. Поэтому даже нечего о них говорить. Заявіў Лукашенко на адмысловай нарадзе з вярхушкай уладнай вертыкалі, прысвечанай, уласна, стратэгіі супрацьдзеяння еўрапейскім санкцыям. Хутчэй за ўсё таму, што адказ калектыўнаму захаду на ўсе іхныя санкцыі толькі адзін – рэпрэсій супраць уласнага народу. Гэта як раней не заўважалі каранавірусу. Здесь нет вирусов никаких. Вот ты же не заметила, что они летают? И я тоже не вижу. А ў выніку толькі летась гэтая палітыка магла каштаваць жыццяў амаль 30 тысячаў беларусаў. Вось і Владзімир Макеев у лютым ужо выступаў з афіцыйным шантажом. Знішчым грамадзянскую супольнасць, калі будзеце ціснуць. Так і сталася. На мінулым тыдні ў Беларусі не засталося праваабаронцаў, што могуць афіцыйна працаваць. Але знішчэнне адкрытага палітычнага і грамадскага жыцця яшчэ не значыць, што тэрор спыніцца. Тут ужо гэта рэпрэсіўная машына працуе ў сваёй логіцы. Трэба увесь час паказваць, што яны не дарма едуць хлеб, што яны пільныя і што вось яны умеюць адшукваць гэтых ворагаў сістэмы. А на міжнароднай арэне публічна выкрываць ворагаў на захадзе у лепшых традыцыях савецкай дыпламатыі. Мы становімся сведкамі беспрэцэдэнтнага ўздыму аднабаковых захадаў і працяглых намаганняў некаторых краінаў накласці штучныя шаблоны сацыяльнага і эканамічнага развіцця на суверэнныя краіны. На жаль, такі тып дэструктыўных паводзінаў стаў нормай для заходніх краінаў. Калі рэжым сёння не можа захоўваць уладу без няспынных рэпрэсіяў і падвышэння ставак у гібридным канфлікце з захадам, то і па другім баку саступаць не толькі не збіраюцца, але і наўрад ці могуць. Еўропа таксама ў пэўнай ступені і Амерыка закусіла цуглі, ёсць пэўныя патрабаванні і без страты твару, так бы мовіць, вось адмовіцца ад гэтых патрабаванняў, што тычацца вызвалення палітзняволеных, там правядзення справядлівых выбараў, нібыта немагчыма. То бок усе будуць круціць гайкі ў свой бок, пакуль разьба не зляціць. Апублікаваная ў пятніцу рэзалюцыя Еўрапарламенту анансуе чарговыя, у чарговы раз, наймацнейшыя санкцыі. З эканамічнага гледзяшча яны закрануць між іншага шэраг дзяржаўных банкаў. Хаця падрабязнасці невядомыя, то прынамсі гэта ўскладніць працу айчынных фінансавых установаў за замежнай валютай. Гэта будзе прыводзіць да таго, што банкі, напрыклад, не будуць выдаваць кредиты компаниям, бизнесу, конкретным людям. Это першая настойка. По-другое, могут особные сервисы не выконваться у выніку санкций. І, адпаведна, беларусы будуць сутыкацца з праблемамі ў міжнародных разліках. Іншыя эканамічныя абмежаванні ўдараць па дрэваапрацоўцы, а гэта цяпер трохі болей за 10% усяго беларускага экспарту. Хімічную прамысловасць, без падрабязнасцяў, якія прадпрыемствы ці галіны, і белтэлекам. Акрамя гэтага, рэзалюцыя Еўрапарламенту прапануе ўшчыльніць некаторыя лазейкі ў папярэднім пакеце. Перадусім гаворка пра санкцыі супраць беларускалію, бо цяпер яны фактычна толькі забараняюць заключаць новыя кантракты з беларускім вытворцам, а старыя з дамовы выгасаюць толькі ў 2023 годзе. Так яшчэ і тычыцца толькі часткі 1/5 усёй прадукцыі беларускалію. Калі гэта выправіць, удары адчуюць і прызнаюць нават на санкцыйнай нарадзе і абавязкова вінаваціць апазіцыю. Уводят санкции не демократичные силы Беларуси, не громадская супольность, уводят санкции краины Заходу у отказ на конкретные кроки Лукашенко. И когда мы кажем про то, что становится чинником, таким триггером для уведения санкций, то мы кажем, конечно, про порушение прав человека, про репрессии, про гвалт у Беларуси, але мы так само маем на увазі и захоп самолета Ryanair.
для того, каб арыштаваць журналіста Романа Пратасевича. Мы таксама гаворым некалькі месяцаў мэтанакіраванага міграцыйнага крызісу на мяжы з Літвой, Латвіяй і Польшай. Але давайте адкажем на частае пытанне, ці санкцыі або болей, ці захад сваім ціскам можа змяніць уладу ў Беларусі. В краткосрочной и, думаю, в среднесрочной перспективе санкции не могут привести к каким-то изменениям. А что касается, так сказать, уже если заглянуть за горизонт, а горизонт это минимум 10-15 лет, то надо понимать, что российская модель, а от нее белорусская модель, они ведь живут от природной ренты. І пакуль кошты на энерганосьбіты растуць, Крэмль, калі захоча, зможа без большых праблемаў падтрымліваць Лукашэнку. Іншая справа, што на рэжым ціснуць не толькі эканамічна, але і палітычна. Непрызнаванне Лукашэнкі на міжнароднай арэне кідае цені на Владзіміра Пуціна, который падтрымлівае хаўрусніка. І ў Маскве яшчэ зусім не збіраюцца ўваходзіць у рэжым крэпасці ў аблозе і закрывацца ад усяго свету, як у Менску. Мы павінны іх прымусіць паверыць у тое, што гэта найлепшы шлях для ўсіх, зыходзячы з таго, што наступны працяг сённяшняга крызісу прывядзе да яго паглыблення і да стратаў для ўсіх. І для Беларусі, і для Расіі. Тое, што дэмакратычныя сілы, беларуская грамадзянская супольнасць уперліся на раз і назаўсёды, і мы не адступім ад свайго. Мы даможамся таго, што Беларусі ўрэшце рэшт пройдуць свабодныя вольныя выбары, і беларусы змогуць выбраць сабе свайго новага кіраўніка, які будзе прызнаны ўсімі людзьмі. Гэта разумее Лукашенко, который паміж расповедамі пра тое, што школьнікам і студэнтам, маўляў, пара нагадаць, як гэта буракі саджаць і весці ўласную гаспадарку, урэшце агучыў думку, з якой, відаць, і прыйшоў на нараду па санкцыях. Все социологические исследования я внимательно отслеживаю СМИ и в России, и в Америке, и в Европе, и в Беларуси. Западники провели социологические исследования, в результате которых белорусы однозначно заявили, что никакая Тихановская выборы не выигрывала никогда. И признаю, что действующий президент однозначно победил. Ну то што ж, як кажуць, разыходзімся цяпер. Можна колькі заўгодна заклінаць рэчаіснасць неіснуючымі дакументамі, пра замежныя даследаванні, па выніках якіх Лукашенко б не прайграваў, невядома нікому. Але гэтая ўлада не зможа вярнуцца ў спакойныя часы вясны мінулага года. Забіваць і саджаць можа. І хутчэй за ўсё рэсурсу яшчэ хапае. Але вось на тое, каб тыдзень, ды што тыдзень, каб пару дзён пражыць без чарговых пасадак і рэпрэсіяў, на гэта сілы наўрад ці ўжо з'явяцца.